Я приезжаю из России раз на год. Люди, которые тут живут, которые частей заменяют белорусскую, по меньшей мере, в обычайном своем жизни, в неком осяроде, они 8 лет, что боятся. Я там пачну, нешта будзе не так, я там саромеюся, мне гэта не патрэбна, і вось так пачынаюць некалькі нагодаў, чаму я не буду размаўляць. Па-беларуску я па-расійску, бо я баюся, бо я не ўмею. Але ну я ж не баюся, хоць я жыву ў Расіі. Мабыць, я не ведаю, мабыць, вы ўсе зараз чуеце ў мяне нейкі акцэнт, якога я не ўяўляю сабе. Мабыць, я нейкія словы неправільна вымаўляю. Але навошта баяцца, калі ты можаш уже хоць нешта сфармуліраваць, хоць з памылкамі, хоць нешта, значыць, рабі, значыць, памылак будзе ўсё менш і менш.